«Вольний вітер напів вольних пісень тобі». Гэты слова Янкі Купалы сталі девізам нашага конкурсу і наткнілі больш за паўсотні беларускіх журналістаў з незалежных ды дзяржаўных сродкаў масавай інфармацыі прыняць удзел у конкурсе «Вольнае слова». Гэтая цырымонія ўручэння дыпломаў, шанавання нашых пераможцаў прафесійнага конкурсу сёлета адбываецца менавіта ў гэты дзень. Сёння мы гаворым пра высокія стандарты прафесіі, якія дэманструюць пераможцы творчага конкурсу «Ваш вольнае слова». Менавіта дзеля падтрымання стандарту ў прафесіі наш конкурс і праводзіцца штогод. Журналісты дзяржаўных і недзяржаўных сродкаў масавай інфармацыі з Менску і рэгіёнаў даслалі на конкурс больш за 150 працаў. Канкурэнцыя была вельмі высокая і журы было вельмі цяжка выбіраць пераможцаў. І тым больш каштоўнай з'яўляецца перамога. «Вольнае слова» – это уже у самой назве есть той сенс, яким повинна кироваться журналистика, сенс самой профессии. Незалежно от того, якая пресса и кому она належит, я повинна быть вольной, как и называется этот конкурс. Газета наша «Комсомольская правда» вельмі масовая, и мы призвычайліся до того, что увага читачу у нас заўсёды есть, и мы бачим гэты водгук читацкий заўсёды, и нам и телефонуют, и на сайте пишут, и мы бачим, что наши материалы потребны, и яны цікавыя, и яны нечто там турбуют людей, это мы ведали. Але адзнака професійнага супольніцтва, она не менш каштоўная, бо чытач і калега гэта розныя погляды, гэта розныя адзнакі. Лічу, што падавацца варта на такія конкурсы, гэта проста прыемна. Кажуць, што журналісцкі матэрыял жыве недоўга. Можа 7 хвілін, можа поўдня, можа дзень. І на гэтым забываецца. Так вось, не так. На Бажаўскім конкурсе матэрыялы, якія былі напісаны год таму, ізноўку ўсплывуць, яго ізноўку прачытаюць, прычым людзі вельмі дасведчаныя, твае калегі, якіх ведаюць па іх майстэрству, да меркавання якіх можна прыслухацца, і паставяць адзнаку. І калі гэтая адзнака высокая, то гэта дае імпульс і стымул дзеля таго, каб працаваць надалей, шукаць выбітныя тэмы, распрацоўваць іх, імкнуцца да новых вершыняў.